У республіцы працягваецца работа па распрацоўцы прапановаў па змяненні асноўнага закона Беларусі і забеспячэнні усенароднага абмеркавання новаўвядзенняў. З гэтай мэты ў сярэдзіне сакавіка быў падпісаны указ нумар 105 аб канстытуцыйнай камісіі. У яе склад увайшлі 36 чалавек, прадстаўнікі дзяржаўных органаў, юрыдычнай навукі, грамадскіх аб'яднанняў, розных галін эканомікі і сацыяльнай сферы. Аўтарытэтныя людзі, якія маюць актыўную грамадзянскую пазіцыю. У іх ліку и представники Гродзенского региона. Мы осознаем свою значительную ответственность, потому что принимаем основной закон и изменения не на один год, ни в коем случае не поддаваясь каким-то сиюминутным эмоциям, впечатлениям или желаниям. Мы понимаем, что это документ пролонгированного действия, который определит политику нашего государства на достаточно продолжительное время. Поэтому очень важно просчитывать последствия, не изменения ради изменений, а изменения ради того, чтобы сделать нашу жизнь лучше. И самое главное, консолидировать нацию на решение тех задач, которые могут привести к улучшению жизни всех наших граждан. Удзельнікі камісіі правялі вялікую работу са зваротамі палітычных партый, арганізацый і аб'яднанняў грамадзян. Як вядома, паступіла звыш 6 тысяч ініцыятыў, якія былі прааналізаваны і абагульнены па тэмах. Прапановы па змяненні асноўнага закона паступілі ў час работы дыялогавых пляцовак і па парламенцкай лініі. Работа канстытуцыйнай камісіі прадоўжыцца ў рамках установачнага пасяджэння. На ім плануецца вызначыць план і пачаць абмеркаванне сабраных матэрыялаў. Оно будет посвящено второму разделу нашей Конституции. Должен сказать, что судя по тем предложениям, которые поступили по сути изменений в основной закон, то именно этот раздел, он и пользовался большой популярностью, и именно по нему граждане проявили наибольшую активность. И, конечно, это понятно, потому что он касается взаимоотношений личности с государством, и в нем, собственно говоря, заложена основная философия этих взаимоотношений. Будут обсуждены вот эти предложения, которые поступили от граждан, и члены комиссии также покажут свое видение тех изменений, которые следует внести. Азначым, што створанай камісіі даручана распрацаваць прапановы па змяненні Канстытуцыі Беларусі і забяспечыць іх усенароднае абмеркаванне. Яна надзелена правам пры неабходнасці задзейнічаць у работе кіраўнікоў і спецыялістаў дзяржаўных органаў іншых арганізацый. Перад яе ўдзельнікамі пастаўлена задача да 1 жніўня 2021 года прадставіць прэзідэнту Беларусі выпрацаваныя прапановы па змяненні асноўнага закона краіны для далейшага іх вынясення на рэспубліканскі референдум.